Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час наближалися до Єзуса усе митники і грешники, каб послухати Його. А фарисеї і книжники наракали, кажучи: «Ён приймає грешників і єсть з ними». Але Єзус розказав фарисеям і книжникам наступну приповідь, кажучи: «Хто з вас, маючи 100 овечок і згубивши одну з їх, не покине 99 в пустині і не пойде по згубленую, покуль не знойде її? Знайшовши, возьме її на плечі своє з радостю і прийде додому. Покличе сябров і сусідів, кажучи їм: радуйтеся со мною, бо я знайшов мою загублену овечку. Кажу вам, що так само на небесах більше радості буде з одного грешника, який покаявся, чим з 99 праведників, які не потребують покаяння. Ті, яка жінка, маючи 10 драхмов і згубивши одну драхму, не запалить свічки і не почне вимітати дом і пильно шукати, покуль не знойде. А знайшовши, покличе сябровок і сусідок, де скаже: «Тештеся со мною, тому що я знайшла згублену драхму». Так, кажу вам, буває радость у анgelів Божих із одного грешника, який кається. Гэта слово Пана. Давно гэтага не говорил. Усіх деток запрашаю ближэй алтара. Дзяцей запрашаю ближэй. Поглядим, як вы за лето выросли, те загорели, подросли. Хто вярнуўся, хто яшчэ на моры плёскаецца, альбо на дачы бульбу капае, ну вас больш ведаю. Хор. Идуть. Ну, як лето провели. Хто добра адпачыў? Рука вверх. Толькі Маша? 2 чалавекі. Хто добра летом правёў час? Хто адпачываў? Ну, крыху больш. Каму спадабалася? Малайцы. Марк, а ты добра адпачыў летом? Отдыхал летом? Я отдыхал в Греции. Понравилось? Ну, так что руку не тянешь. Слухайте, тут у костёле нашей святыні схаваны пэўны Бог, не так схаваў, ёсць тут пэўны скарб. Ведаеце, што такое скарб? Что значит скарб? Сокровище. Сокровище. Як думаеце, дзе гэта і што гэта? Бог схаваў нешта вельмі прыгожае, важнае. Ну, хто, які варыянты ёсць? Міша, ну? Табернакуль. Табернакулем, ну, не схаваны. Табернакулем Бог там жыве, сам сябе не хаваў. Ну, але добры варыянт, добрая версія. Што яшчэ можа быць тут схавана? Ну, хлопцы, што можа быць спрятана? Сакровішча якое тут в касцёле? Оплатки. Оплатки, ну... Оплатки камуні, святая будь прымаць, это важна, але я пра нешта іншае кажу. Ну, добра, я цяпер скажу вам пару слов указання, а вы прыглядайцеся, думайце, пазней скажем. Скажыце, ці нехта з вас некалі ў жыцці губляўся? Ну, можа, паехалі з бацькамі дзе-нибудь адпачываць, заблудзіўся, згубіўся. Было ў некага? Дзе згубіўся? Воложение на празднике. Воложение на святе. Кто еще сгубился где-нибудь? Сашка, стань ко мне тут. Ну, никто больше не терялся никогда? Ну, Миля. У нас, когда мы в Турции были, автобус сгубился. Автобус, ну это уже. Ну, главное, что вы не сгубились. Ну вот, Максим, ой, Миша, коли сгубился, скажи, твои батьки переживали? Я был с бабулей. Бабулей бы. А бабуля, дядуля переживали? Да. Наверное, да. Як вы думаете? Я вам скажу, я в дзяцінстве 2 разы згубіўся в Эстонии, в Таллине. Это был стресс. Як вы думаете, калі дзіця згубілася, што думаюць бацькі? Што яны адчуваюць? Волнуются.
Волнуюцца, хвалююцца, што яшчэ? Боятся за нас. Баяцца. А, напрыклад, бацькі сядзяць там гуляем, бацькі нешта глядзяць, Живают. перажываюць. Правільна. Гуляем, бацькі глядзяць нешта там пакупкі і раптам няма дзіця. Будуць яны далей купляць ці што? Не будут А што пачнуць рабіць? искать. Искать, шукаць, малайцы. Это вялікі стрэс, перажыванне, калі знаходзіцца. А калі згубіўся, вось, напрыклад, Міша, ты знайшоўся, альбо Міля, ты сказала аўтобус, знайшоўся аўтобус. І што людзі, што адчувалі? Яны былі радыя, ці ім усё роўна было? Вы радаваліся, калі знайшлі аўтобус? Да. А што адчувалі, калі ты знайшоўся? Бабуля што сказала? Не помню. Не теряйся больше. Напэўна, бацькі вельмі цешыліся, калі вы знайшліся. А хто з вас, падніміце руку, калі-нибудь у жыцці што-нибудь губляў? Не знаю, гадзіннік, дзённік. Маша, што губляла? Когда была маленькая, игрушки. Игрушки. Что яшчэ гублялі? Что потеряли когда-нибудь? Мобильник. Мобильник — это святое. Я лепила. Что? Дома лепила. Дома лепила, правильно, что-то могли згубіць. І што, калі вось мы гэта згубілі і знайшлі, што мы тады адчуваем, як мы сябе паводзім? Радость. Вельмі радуемся, правда? Калі мы наконец-то, нарэшце, калі нешта губляецца, калі згубіліся дзеці, напрыклад, вы згубілі нешта важнае, мабільнік, тут канкрэтная рэч, што мы адкладваем на бок усе нашыя справы, усіх нашых сяброў, усе нашыя гульні і шукаем, правда? Калі нешта згубілі. І вось таксама Бог шукае вас, кожнага з нас, калі мы пачынаем грашыць, губляцца і забываем пра Бога. Калі забываем маліцца, калі перастаем хадзіць у касцёл, не хочам, калі перастаем хадзіць на заняткі па катэхезе, калі сварымся. Скажыце, ці вы чулі калі-небудзь такі выраз «белая ворона»? Калі пра чалавека кажуць «белая ворона». Да. Што гэта значыць? Не такой, как все. Так. Белая ворона — это чалавек не такі, як усе. У класе, у каго з вас у класе ёсць, напрыклад, нейкі там хлопец, дзяўчына, з якога все смяюцца, ці які там заўсёды адзін сядзіць. Бываюць такія? У меня есть. Бываюць такія. Такіх людзей называюць белая ворона. І ведаеце, для Бога няма белых ворон. Для Бога няма такіх, з каго можна смяяцца, на кого можна паказваць пальцам, приколы нейкія зрабіць. Бог на кожнага з вас, на кожнага з нас тут прысутных глядзіць на самае любімае каштоўнае дзіця. Не здагадаліся, які скарб тут ляжыць? Я вам скажу, закрыйце вочы. Ну, не закрываем, Маша, варыянт ёсць. Люди, які приходять. Малайчына, здагадала. Людзі, які прыйшлі ў касцёл, кожны з вас. Ты, Марк, ты, Стэфа, Міля, Марта, кожны з вас. Усіх не вспомненага цяпер, да? Софа і Стэфа, ой, прабачце, каюся. Кожны з вас з'яўляецца сакровішчам, скарбам. І ніхто не мае права некага крыўдзіць, абіжаць, смяяцца. Бог на кожнага з вас глядзіць і любіць. Такія, якія мы ёсць. Давайте сабе зробім такое абяцанне, пастанову на год, які пачынаецца, што мы будзем старацца не губляцца з касцёла і не будзем з нікога смяяцца, здзеквацца, нікога не будзем рабіць такой белай варонай, которая асобна. Калі бачым, што чалавек у нас ёсць адзін, ніхто да яго не падыходзіць, то можа падысці, пазнаёміцца, пасябраваць, усміхнуцца. Добра, апошняе пытанне. Скажыце, цяпер, калі я да вас сказаў казанне, як паводзілі сябе дарослыя? Марк, яны тебе перашкаджалі ці не? Дарослыя нормально себя вели? Да, нормально. Да, нормально. Хорошо, теперь мы вертаемся на свои места и постараемся дорослым не мешать. Добро? Вот теперь буду казать да дорослых. Шановные, я сегодня прочитал карацейшую версию Евангелия с того, что есть дети, и они не вытрымали, довольно сегодня долго Евангелие. Почитайте себе дома, это Лука 15 раздел. Яшчэ не дачытаў я прыпавесць пра марнатраўнага сына, пра блуднага сына. Думаю, усе яе дасканала ведаем, чулі, памятаем.
І калі б я спытаў так вас у двух словах, пра што былі сённяшнія ўсе чытанні, детки, мы с вами договаривались, дорослые вам не мешали, мы не мешаем дорослым. Калі б я спытаў, пра што было сённяшняе Евангелие, на чытанні, напэўна, сказали адразу пра Божую міласэрнасць. Так, Бог сапраўды міласэрны, вяртаецца, радуецца кожнаму вяртанню. Мы часто глядзім у наших людских адносінах на тое, што маем, на тых, з кім нам добра, на тых, хто мае такія самыя веру, такія самыя перакананні, як мы, з кім нам добра і цудоўна. Калі чалавек такая менавіта белая варона, ці для нас невыгадны, грэшны, пакрыўдзіў, ну і хай Бог яго пакарае, Бог яму суддзя, хай будзе далей ад нас. Бацькі ніколі, тыя з вас, хто мае шмат дзяцей, пацвердзяць, што калі згубіцца адно дзіця, страцім дзіця, ніколі бацькі не скажуць, у нас яшчэ ёсць там 3 в запасе. Не. Ніколі так не скажа. Ратаўнікі, якія, пажарнікі, напрыклад, МЧСаўцы, якія ратуюць людзей, яны ніколі не скажуць, мы вось 20 чалавек выратавалі, это дастаткова, там 5 уже это і хай. Не. Акцыя, спасательная аперацыя, ратунковая, трывае, пакуль не спасуць апошнюю асобу. До конца. Падобна і Бог змагаецца за кожнага чалавека. Але сёння Божье Слово не толькі пра Божую міласэрнасць. Детки, мы с вами договаривались. Сёння таксама Слово паказвае, як чалавек даходзіць да гэтай згубы. Па-першае, што мы сёння бачым, гэта менавіта гэта загубленасць. Як мы ўваходзім у грэх? Кожны з нас, калі мы ідзем, прымаем рашэнне, уваходзім у грэх, кожны з нас не жадае граху, мы жадаем сабе шчасця. Мы думаем, што я такім чынам буду, я самастойны, я дарослы, я свабодны, я сам прымаю рашэнні, я смогу зарганізаваць сябе, мне трэба тое і тое зрабіць, каб я быў шчаслівы. Шукаем таго, што прынясе нам радасць, задаволенасць, камфорт. І калі я зраблю сам, я прымаю на грэшнае рашэнне, але я думаю, што буду радасны, незалежны, сам сабе збудую шчасце. Гэта бачым у сённяшніх чытаннях. Народ, няма Майсея, што робім? Збудуем сабе цяльца залатога, каб Майсей, той чалавек, які паказваў Бога, яго няма, мы сабе Бога самі прывядзем. Мы здольныя, мы дарослыя, нашмат, мы самастойныя, мы веруючыя і так далей. Сын у прыпавесці пра блуднага сына, сын кажа, бацька, дай мне маю частку маёмасці, я сабе зарганізую жыццё. Мы ўвесь час думаем, што мы можам збудаваць сваё шчасце. І тут пачынаецца гэтая загубленасць. Мы не ведаем шлях, які нас чакае. Але мы перакананыя, што мы самі сабе гаспадары. На самой справе праз грэх мы гэтую свабоду трацім. Нам здаецца, што я выкарыстоўваю сваю свабоду, калі я незалежны, калі не падпарадкоўваюся Богу. На самой справе я гэтую свабоду губляю. І святы Павел кажа, вынік граху смерць. Вынік граху смерць. Другая рэч. Адкуль нараджаецца грэх? У другім чытанні чуем словы. Павел кажа, я быў блюзнерцам, пераследнікам, крыўдзіцелем, але я быў памілаваны таму, што рабіў гэта ў няведанні і бязвер'і. У няведанні. Мы так сапраўды на нашае шчасце не ведаем, што такое грэх і што нас чакае. Бо калі б мы ведалі, мы б не грашылі. І першы бацькі, Адам, Ева, калі ўваходзілі ў дыялог з Богам, з сатаною, яны не ведалі да канца. Наступства. Адзіны, хто ведаў, гэта сатана. І ён свядома гэта выбраў, таму, скажем, пакінуў Бога неадваротна. Ён уже не сможа вярнуцца да Бога. Мы не ведалі. І ў гэтым нашае шчасце, што Бог аказвае нам сваю міласэрнасць. Калі памірае на крыжы Езус, што ён кажа? Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што чыняць. Мы не ведаем. Калі б мы ведалі, мы бы не рабілі. Але не значыць, гэта няведанне нас не апраўдвае. Я вельмі люблю такі прыклад, я яго часта ўжываю, можа, паўтаруся. Калі ідзем па дарозе, цёмна, і перад намі некая будоўля, яма. Стаіць таблічка, надпіс, перасцярога, небяспечная зона, будова, не хадзіць, праходу няма, небяспечна для жыцця і так далей. Чалавек ігнарыруе гэта і ідзе, падае ў яму, ламае нагу, рукі, ногі, можа нават памірае. Хто вінаваты? Ён вінаваты сам. Ёсць выразная перасцярога, ён гэтага не глядзіць. Ён вінаваты. Другая сітуацыя, ідзе чалавек, цёмна,
бачыць, падыходзіць да ямы, няма ніякай перасцярогі, няма таблічкі. Ён ідзе, не ведаючы, спатыкаецца, падае. Ці ён у гэтым вінаваты? Не. Ці ламае сабе нагу? Так. Таксама можа забіцца. Няма віны, можа так як у таго першага, можа зусім не. Але вынік той самы. Смерць, зламанне нагі. Падобна і няведанне не вызваляе нас ад наступстваў. Калі жывем грэшным жыццём і не ведаем, што гэта грэх, можа крыху наша адказнасць асабістая зменшваецца, але не значыць, што ў нас не чакае нейкая трагедыя, няведанне. І таму вельмі важна пазнаваць Бога. Мы думаем, часта можам падумаць, што вось, можа і выгадней жыць не ведаючы. Калі я не ведаю Божых запаведзяў, калі не хожу ў касцёл, не ведаю, як гэта што, можа мне комфортней, бо я тады, чым больш я ведаю, тым больш пазнаю Бога, чым больш, тым больш адказнасці. Абсалютна не так. Вынік адзін. Наступная рэч, паглядзіце, выходзіць міласэрны Отец, выходзіць жанчына, якая шукае драхму, выходзіць чалавек, які шукае авечку і так далей. Шуканне. Грэшнік ніколі не вернецца да Бога сам. Як алкаголік ніколі не выйдзе сам з гэтай хваробы. Першы этап, кожны здаровы чалавек ведае, што першы этап выйсця з нейкай залежнасці — это прызнанне, што я чалавек залежны ад таго, таго, таго і таго. Пакуль я сабе гэта не назаву, я не змагу лячыцца. Падобна і з грахом. Грэшнік не можа сам выйсці. Так мы можам спрабаваць, але з гэтага зазвычай нічога не атрымоўваецца. І Бог, Ён шукае, заўсёды нас шукае. Можа і шукае адпаведна нашай жыццёвай кандыцыі. Можа шукаць, як гэты пастух, інтэнсіўна хадзіць, пакінуць гэтых 99. Часам Бог шукае нас, як гэтая жанчына драхму, акуратна, чае святло, вымятае дом, ачышчае, для таго, каб знайсці ў нас сапраўды, каб нам перамяніць жыццё, каб знайсці сябе, трэба ачысціцца. Трэба, скажем, прыбраць усё лішняе, каб знайсці. А часам Бог цярпліва чакае, як гэты міласэрны Отец. Вы падумайце, сын бы ніколі не вярнуўся да бацькі, калі б не ведаў, што бацька так можа зарэагаваць. Калі б не ведаў, што бацька міласэрны. Грэшнік не можа сам вярнуцца. Таму патрэбная гэта малітва, патрэбная гэта свядомасць таго, што Бог шукае. І наступны этап. Паглядзіце, няма тут толькі шукання. Ва ўсіх чытаннях, ва ўсіх трох прыпавесцях, які чуем, кажа нам Jesús, ёсць падобная фраза. Шукае авечку, пакуль не знойдзе, а знайшоўшы, возьме на плечы свае з радасцю, прыйдзе дадому, пакліча сяброў і суседзяў і скажа: радуйцеся са мною, бо я знайшоў. Далей, жанчына знайшла драхму, знайшоўшы, пакліча сябровак, суседак, ды скажа: цешцеся са мною. Прыпавесці бацька кажа: будзем есці, весяліцца, бо гэты сын мой знайшоўся. Цешыцца і радавацца з такой перамогі, з навяртання, з таго, што грэшнік, Бог знайшоў грэшнага чалавека. Калі Бог дае нам у жыцці нейкую радасць, мы з чаго найчасцей дзелімся сваімі сябрамі, блізкімі, роднымі? Чым мы, пра што павядаем? Пра нашы нейкія перамогі, што атрымалася, што Бог даў, альбо што дасягнулі, альбо на што можна панаракаць. А вось калі бачым нейкае сапраўднае дабро, цуд, які даў мне Бог, што мы зазвычай кажам? Тфу-тфу-тфу, каб не злазіць. Лепш маўчаць, чтоб не зглазіць. Радасцю, якую дае Бог, трэба дзяліцца, інакш яна траціць сэнс. Інакш весь плён, які мы маем, ён знікае. Дарамі Божымі трэба дзяліцца, не перамогам. Сабралі сябровак, сабралі сяброў. Радуйцеся радам са мною, бо я знайшоў згубленую авечку. І апошні этап — Божая міласэрнасць. Так, гэта ведаем. Але недастаткова тут Божай міласэрнасці. Бог чакае ад нас таксама міласэрнасці, каб мы ў Евангеліі гэтым і каб мы ў чытаннях не бачылі толькі Бога, які міласэрны, які шукае, але бачыць таксама сябе не толькі, што мы згубіліся, не толькі, што я такі, мне цяжка, Бог мяне чакае, любіць, але бачыць адказнасць на сабе, што я павінен быць як пастар, які шукае, як гэтая жанчына. Я павінен быць гэтым міласэрным айцом, які цярпліва чакае і да грэшнага чалавека, да блізкага роднага выбягае насустрач. Міласэрнасць у першае чытанне вельмі моцнае. Што адбываецца? Маісей ідзе на гару маліцца і бачыць народ чакае, няма, зрабілі залатога цельца. Што кажа Бог?
Я бачу народ гэта народ з цвёрдым каркам, а цяпер пакінь мяне, каб запалаў мой гнеў, і я іх знішчу. А Моисей кажа, не нішчы іх, бо это твой народ, што скажа так далей. Моисей бароніць Ізраіль перад Богом. Мы думаем, што Бог сапраўды хацеў знішчыць народ? Не. Бог выпрабоўваў Моисея. Ці ты можаш быць адказны за сваю паству? Ці ты сможаш дараваць тым, хто з цябе ніколі не адудзячыць? Народ не быў удзячны, не шанаваў Моисея, наракалі, пастаянна адыходзілі ад Бога. Што б мы зрабілі на месцы Моисея? Думаю, большасць з нас, калі не ўсе мы, узялі б і сказалі, калі Бог нам сказаў такія словы, я знішчу гэтых людзей, мы б сказалі, добра, Божа, мы табе дапаможам. Я нават ведаю, як знішчыць. А Бог не нішчыць. Моисей бароніць. І Бог, можа, калі б Моисей не сказаў гэтыя словы, Бог забраў бы яго народ. Часам людзі, ты, які нас прыносяць нам цяжар, якія неверныя, загубленыя, то менавіта не толькі Божая адказнасць, каб іх шукаць і прыняць. Бог ставіць нас на іх шляху, каб мы чакалі, шукалі і пазмагаліся за іх. Бо гэта не толькі патрэбна тым людзям загубленым, гэта патрэбна і нам. Прыйдзе момант, калі і нехта павінен будзе пазмагацца за нас. Кожнага з нас у жыцці ёсць крызісы. Давайте прасіць для сябе такую адвагу Моисея і такую жаданне, умение і жаданне быць такім добрым пастарам, жанчынай, якая шукае драхму, айцом міласэрным, які сапраўды чакае і гатовы прабачаць, нават тады, калі аб гэтым прабачэнні ніхто не просіць. Аман.